Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Ля мікрафона Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Алеся Адамовіча. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Хто ж ён, Алесь Адамовіч? Алесь Адамовіч – гэта пісьменнік, драматург, кінасцэнарыст. Гэта чалавек, які абараняў людзей у складаныя часы. Гэта чалавек, які імкнуўся заўсёды стаяць на баку праўды, які імкнуўся казаць тое, што думае, нават калі гэта каштавала яму нейкіх ахвяраў у жыцці. І гэта чалавек, які апісаў гісторыю вайны і паказаў яе як трагедыю. Другая сусветная вайна ў лёсе нашага гістарычнага госця. Ён нарадзіўся ў 1927 годзе. Ён стаў чалавекам, які увесь свой талент, усю сваю творчасць у той ці іншай ступені ён прысвяціў вайне. Ён партызаніў, ягоная маці яна была ў падполлі. Ён бачыў гэту вайну, калі кожны дзень ён мог загінуць. Ён быў тады падлеткам, фактычна яму не было яшчэ шмат гадоў, але ён ужо ваяваў, ён ужо рызыкаваў сваім жыццём, і ён бачыў, наколькі вось гэта трагічна і наколькі гэта ненармальныя, нечалавечыя умовы, у якіх даводзілася жыць гадамі. І таму ён напісаў вельмі шмат працаў, кнігаў пра трагізм чалавека, трагізм народа ў час вось гэтай вайны. І многія з гэтых кнігаў ягоных, такія, напрыклад, як «Вайна пад стрэхамі», гэта цалкам аўтабіяграфічная аповесць. Асноўныя творы. Асноўнымі творамі Алеся Адамовіча з'яўляюцца «Вайна пад стрэхамі», гэта хатынская аповесць, гэта дакументальная аповесць «Я з вогненнай вёскі», якую напісаў разам з Янкам Брылём і Владзімірам Калеснікам. Гэта блакадная кніга, гэта дакументальная аповесць «Карнікі», гэта прысвечаныя Чарнобылю, некалькі твораў яго, і гэта ягоная публіцыстыка. Раскажыце пра жанр дакументальнай прозы. Ён працаваў у гэтым жанры, і ён імкнуўся паказаць вайну на рэальных прыкладах. То бок ён фактычна не прыдумляў сюжэты сваіх твораў, ён практычна не рабіў нечага таго, што супярэчыла ягоным уяўленням пра тыя ці іншыя падзеі, а ён пацвярджаў гэта прыкладамі з дакументальных крыніцаў. І тут мы можам сказаць, што ён вельмі шмат папрацаваў у жанры інтэрв'ю. Ён проста ездзіў і размаўляў з людзьмі. Ён проста ездзіў і бачыў, як людзі ацэньваюць гэтае. І гэта, ў прынцыпе, было даволі такім новым словам у еўрапейскай літаратуры таго часу. Так напісана, напрыклад, вось «Я з вогненнай вёскі», так напісана блакадная кніга разам з Даніілам Гранінам, так напісана шэраг яго іншых твораў. Ён імкнуўся быць на месцы падзей, ён імкнуўся ўбачыць, што адбывалася, як адбывалася, паглядзець у вочы тым людзям, з якімі гэта адбывалася. Гісторыя жыцця Алеся Адамовіча паміж Менскам і Масквой. Ён быў чалавекам, які займаўся навукай. Ён займаўся літаратуразнаўствам, філалогіяй, ён быў доктарам філалагічных навук, і ў пэўны час ён паехаў у Маскву выкладаў у Маскоўскім дзяржаўным універсітэце. Аднак у 1966 годзе, калі яго пачалі прымушаць падпісаць ліст супраць савецкіх пісьменнікаў Даніэля і Сіняўскага, якія нібыта там былі антысаветчыкамі, ён вырашае, што ён гэта не будзе рабіць, ён зноў вяртаецца ў Менск. У Менску таксама яму было не зусім комфортна працаваць, таму што лічылася, што ён такі напалову дысідэнт. Усё сваё жыццё ён курсіраваў, ён жыў то ў Менску, то ў Маскве. Ён быў знаёмы са шматлікімі прадстаўнікамі і маскоўскай такой літаратурнай і кінематаграфічнай творчасці, і тут у Менску ён быў чалавекам, які фактычна увасабляў у сабе ось гэта пакаленне пісьменнікаў-франтавікоў. Больш падрабязна пра хатынскую аповесць і блакадную кнігу.
Сапраўды, тут гэта пытанне, мне здаецца, вельмі слушнае, таму што паміж гэтымі ягонымі творамі ёсць непасрэдная сувязь. Сувязь яна ў чым палягае? У тым, што ёсць пытанне злачынства і пакарання. Ён паказвае вось эту трагізм Хатыні. Дарэчы, гэта аповесць лягла ў аснову фільма Элема Клімава «Ідзі і глядзі». Ён паказаў, што вось гэту жудасць вайны з двух гледзішчаў. З гледзішча тых людзей, якія гінуць, і з гледзішча карнікаў, якія іх знішчаюць. І блакадная кніга, калі ён пабачыў тое, што адбывалася ў блакадным Ленінградзе. З аднаго боку, гэта сапраўды жудасныя смерці, а з іншага боку ён убачыў тую грань вайны, якая, можа быць, у савецкай прозе яна не так ясна выяўлялася, што для людзей прынцыповы момант было проста выжыць. От ён сышоў на ўзровень такого чалавека, для якога важна выжыць. І гэта ён паказаў праз рэальныя лёсы. І праз лёсы тых, хто выжыў, і тых, хто не выжыў. Адамовіч – абаронца ад наступстваў Чарнобыля. Калі адбылася аварія ў Чарнобылі, Адамовіч зразумеў, што гэта вялікая катастрофа. Не кожны тады мог падумаць, што будзе аж такі маштаб, вельмі вялікі маштаб забруджання, што гэта будзе настолькі вялікія наступствы мець у плане геаграфіі і ў плане храналогіі, скажем, часу этого забруджвання. Ён едзе ў Маскву, ён піша ліст да Гарбачова, ён б'е ва ўсе званы, каб людзей адсялялі. Ён кажа, што там немагчыма быць, трэба нешта з гэтым рабіць. Ён напісаў для Галівуда сцэнар фільма, гэта ўжо 90-й год, яшчэ пры Савецкім Саюзе. Кажа, давайце здымем нейкі фільм, каб прыцягнуць гэтай увагі. На жаль, гэта не ажыццявіўся праект. На сённяшні момант нават амерыканцы яго ў сваіх мастацкіх пастаноўках яны паказваюць, што вось быў такі Алесь Адамовіч, які вось паказаў свету гэту вось трагедыю. Фонд, ён працуе ў фондзе дзецям Чарнобыля, ён фактычна з тымі людзьмі, якія пацярпелі. Таму што мала хто разумеў усю небяспеку ад радыяцыі, а ён зразумеў гэта адразу, і ў гэтым яго заслуга. Алесь Адамовіч – постаць еўрапейскага маштабу. Выкладчык БДУ, доктар філалагічных навук, супрацоўнік Акадэміі навук БССР. Напісаў больш за 100 літаратуразнаўчых і крытычных артыкулаў, 13 манаграфій. Ён аўтар твораў пра несавецкую вайну. Яго кнігі напісаныя жыццём. Пра Адамовіча кажуць, ён пісаў сваю прозу зламаным сэрцам. Кожную новую ваенную аповесць ператвараў у антываенную прытчу-перасцярогу. Ён прабіваў сцены, каб адстойваць праўду. Алесь Міхайлавіч вучыць і нас з павагай адносіцца да гісторыі. Аказваецца, чалавеку важна, каб перажытае ім не пагасла бясследна і не было падмененае тым, што здаецца табе няпраўдай ці паўпраўдай, бо іначай быццам губляе сэнс і жыццё тваё, і ўсё табой перажытае.